Хвала Христу! Сегодня хочу с вами поразважать про знаки Божие. Знаки от Бога. Хіба что мало верующих, которые б ніколі ў жыцці не задумываліся про знаки. Такие разные знаки. Знаки распознания покликания, распаўсюджана для нас, для католиков. Знаки праз нейкія сны, праз нейкіх выпадковых людзей, праз нейкія здарэнні. Калі мы задумваемся, што гэта значыць, можа Бог нешта хоча нам сказаць. І гэтая тэма для чалавека веруючага, а нават і не да канца веруючага, не веруючы толькі па-іншаму трошку глядзяць на знакі. І гэтая тэма, яна немалаважная для нас. І найперш спрабуем уявіць, што такое знакі на прыкладзе дарожных знакаў. Дарожныя знакі, яны не паказваюць нам усёй рэчаіснасці, яны не вырашаюць праблемы. Яны даюць нам нейкі намёк, што там можа быць небяспечна. Там трэба знізіць хуткасць, там будзе паварот. Калі ты едзеш да нейкага месца, да нейкага горада, яны табе паказваюць, колькі кіlometrаў табе ехаць і напрамак. Гэтыя знакі нават з напрамкам, яны больш нават адпавядаюць нашай ідэі знакаў рэлігійных. Значыцца, у цябе ёсць нейкая мэта, я хачу даехаць да Гродна, я хачу даехаць да Мінска, а мне паказваюць стрэлкамі, куды трэба ехаць. І это ёсць намёкі на нешта для мяне важнае. Як асягнуць важную для мяне мэту. І нечым падобным з'яўляюцца знакі рэлігійныя. Яны даволі успрымаюцца намі індывідуальна. Я калі пачынаў вучыцца ў семінарыі, распазнаваў сваё пакліканне, я мучыўся, таму што я не ведаў, ці правільна зрабіў выбар, сумняваўся, і я шукаў знакаў Божых, і сёння нават аж сорамна мне ўспамінаць тое, што для мяне было знакам. Напрыклад, той факт, што я глядзеў вечарам абразікі, перакладваў, тады яны яшчэ даволі рэдкасцю нават былі, я іх там неяк збіраў, цаніў гэтыя абразікі ў 90-е годы, і лёг спаць, раніцай прачнуўся, усе абразікі я склаў, акрамя аднаго, пада мной застаўся абразік Маці Божай. І для мяне гэта было знакам, што мне трэба ісці да Мар'янаў. Это смешны знак, нікому б я не раіў бы так бы распазнаваць. І на сённяшні дзень для мяне б гэта ўжо не было б знакам. Але на той час, калі я ўсё-такі думаў пра Мар'янаў, я думаў, што это маё месца ў гэтым законе, значыцца, у мяне ўжо ў галаве нейкі паціхоньку быў напрамак. Я, падобна як я збіраюся ехаць у Гродна ці ў Мінск. У мяне ў галаве ўжо ёсць нейкі напрамак. І тады гэты знак, ён дапаможны. І это роля знакаў. І таму, калі людзі часам пытаюцца, як распазнаць гэтыя знакі, з аднаго боку, ёсць логіка у тым, што нехта табе нешта можа параіць. Сапраўды, часам адказы нейкія мы атрымоўваем. Але ўсё-такі самым галоўным каментатарам знакаў перш за ўсё буду я сам. Таму што гэта пытанне маёй уражлівасці і наколькі я нешта такое ўспрымаю як знак у многіх выпадках. Это я ўспрымаў знакам, што я прачнуўся на абразіку Маці Божай. Ні для кога больш это не было б знакам, бо я думаў пра Мар'янаў, іншыя не думалі. Таму, паўтаруся, ёсць логіка, пытацца, цікавіцца ў іншых, раіцца, але ўсё-такі асноўны вердикт ці высновы буду рабіць я перш за ўсё. І знакі такім чынам, якая іхная роля, гэта намёкі. Падобна як прыпавесці. Прыпавесці гэта намёк, гэта вобразы, которые павінны застацца. Христос у пэўным моменце, калі вучні пытаюцца, чаму ты гаворыш прыпавесцямі, ён кажа, што вам дадзена пазнаць таямніцы Царства Божага, а ім не дадзена.
вы разумееце адразу напрамую, а ім трэба хаця бы гэтыя вобразы пакінуць, каб яны думалі. І нешта падобнае адбываецца са знакамі. Калі Христос гаворыць нам прамым тэкстам, у прынцыпе знакі ўжо тады не патрэбныя. І таму пасланне да габрэяў пачынаецца словамі: «Здаўна гаварыў Бог калісьці праз прарокаў, а ў апошнія дні прагаварыў да нас праз Сына». Праз прарокаў часта Бог гаварыў і прамым тэкстам, але вельмі часта знакамі. Такі прарок мог разбурыць сцяну, зрабіць дырку і са сваімі торбамі вылезці праз гэтую дырку. Усе людзі сабраліся і кажуць: «Слухай, а што такое зрабіў?» І яму тады трэба тлумачыць, што гэты знак азначаў. Паслуга прарокаў, яна была звязаная са знакамі. І пасланне да габрэяў кажа, гэты час сканчваецца, таму што цяпер Бог пачаў гаварыць напрамую. Вось тое, што нам ужо ў лоб сказаў Христос, што маем у Святым Пісанні, гэта важнейшае, чым знакі, чым любыя намёкі Божыя. І не сказаць, што знакі на сённяшні дзень зусім не актуальныя. Так бы не сказаў, таму што Бог сапраўды гаворыць з намі знакамі, хаця бы ў снах, напрыклад. Хаця бы нейкімі вобразамі падчас малітвы. Часам дар так праяўляецца пазнання, што Бог дае нейкія вобразы. Таму не сказаць, што гэтая тэма зусім не актуальная. Проста яна адышла на далейшы план у сувязі з тым, што Бог стаў гаварыць напрамую праз Хрыста. Вось гэта для нас больш фундаментальнае. Таму для нас больш важным, чым знакі, будзе перш за ўсё Слова Божае, а другі момант, больш важным, чым знакі, будзе нашае сэрца. Напрыклад, калі габрэі просяць у Хрыста, каб ён учыніў чарговы нейкі знак, бо цуды – это таксама быў знак. Яны павінны былі гледзець на праяўленне сілы Божай і разумець, што это незвычайны чалавек. Значыцца, это быў нейкі намёк, што перад вамі не проста настаўнік, а Сын Божы, Месія, памазанік. Яны шукаюць гэтых знакаў, і ў пэўным моманце Христос кажа, што ім не будзе дадзены больш ніякі знак, апрача знаку Ёны, бо як Ёна быў у чэраве кіта 3 дні і 3 ночы, так і Сын чалавечы будзе ў недрах зямлі 3 дні і 3 ночы. Христос кажа апошнім знакам, который будзе дадзены, это знак маёй смерці ў воскресення. Але чаму Христос не хоча даваць знакі? Таму што яны прагніўшыя сэрцам. Гэтыя знакі, намёкі Божыя нічога ім не дадуць, таму што ў іх злыя намеры, у іх свае планы, яны сабой занятыя, яны ўвогуле Божых справаў не шукаюць. І таму для нас больш фундаментальным, чым знакі, это ёсць першае, гэта Слово Божие, тое, што сказаў Христос, перш за ўсё, Евангелие, таму што Бог гаварыў ужо напрамую, без намёкаў. Другое фундаментальнае – гэта чысціня нашага сэрца. Ці мы не маем тут двайнога дна, ці не маем тут скрытых намераў, ці не маем нейкай укрытай подласці, ці не укрытай нават. І там, дзе няма чысціні сэрца, там знакі не памогуць, калі мы знутры прагніўшыя. Таму гэтыя два пункты, так выдаецца паводле Святога Пісання, больш фундаментальныя. І навошта ўсё-такі Бог яшчэ пакідае нам знакі? Чаму ён гаворыць знакамі, калі праз Хрыста сказаў галоўнае? Я прабую адказаць таму, што знакі нас правакуюць шукаць. А гэта важна. Бога шуканне гэта важна. Знакі нас правакуюць задаваць пытанні, маліцца перад Богам, шукаць разам з веруючымі. У нейкай ступені знакі гэта правакацыя. Яны не маюць аж такой сілы, аж такога значэння, як некалі, далёка не маюць. Бо Бог даў нам нешта намнога больш важнейшае. Але ўсё-такі такім чынам Бог нас у нейкай ступені чапляе, каб мы шукалі, каб мы думалі, каб мы задавалі пытанні і рызыкавалі.